велели тепло одеться, взять обязательно с собой фонарик, перекус, в общем, удобную обувь, очень удобную одежду. Что-то будет, друзья, что-то будет. Я поехала. Искусство монтажа. Вот я и приехала. Смотрите, какая пустая парковка около магазина. Времени 8 часов утра. Магазины еще все закрыты. Я здесь буду просто оставлять машину, потому что поеду я сегодня не на своей машине, а на чужой. Меня повезут. Ура! Наконец-то! Наконец-то я смогу ехать на пассажирском сиденье. На разгрузку стоят уже так много машин, но их пока туда не пускают, ворота закрыты, потому что здесь продуктовый супермаркет «Корона». Вот они нам все тут привезли индейку из Лиды, топ, это что-то там молочное, я так понимаю. Даже вообще не понимаю, что. Ну, еду, в общем. А еще нам велели взять паспорт. Не фальшивый, слава богу, а настоящий. Но, да, солнце светит прямо в глаз, как всегда. Утро, и мы едем на восток. Прямо на солнце. Подъехало такси. Мое. А вот и таксист мой на сегодня. Привет. Садитесь, Это ты так пожалуйста. тепло оделась? Ну почему тепло? Я в костюме и ветровке. Там сказали, что будет холодно. Вот. Велели тепло одеваться. Да. Паспорт В ты... Беларуси все послушные права. ты- У меня все, фонарик. Все фонарик взяла, да? Я тоже фонарик взяла. Паспорт настоящий взяла? Конечно. А то, знаешь, меня подмывало фальшивый взять. Но А у я тебя что-то есть? подумала. Так, не пали Потом контору. расскажешь. Не пали контору. Короче, Оля, канал Ольга Travel и его хозяйка. Мы куда с тобой сегодня едем? Прям Жемыславль. на границу Да, прямо, да? На да. границу с Литвой. Да. Все, попробуем перейти границу У реки. у реки. Да. Все, что, поехали? Да. Ну вот, друзья, прибыли мы вот к такой красоте. Сейчас все покажу подробно. С XVI века поселение Жемыславль переходило от одного шляхетского рода к другому. Однако всерьез никто им не занимался до начала XIX столетия, когда его владельцами стали представители рода Уместовских. В 1805 году Якоб Уместовский сделал усадьбу в Жемыславле своей резиденцией. После его смерти владение перешло к его сыновьям Людвигу, а затем Казимиру. Именно Казимир со своей женой Юзефой и начал строить удивительный дворцовый комплекс. На территории, прилегающей к дворцу, тогда он был еще из дерева, он построил 2 каменных флигеля в классическом стиле, ледовню, оборудовал манеж и оранжерею. А вот сам дворец достроила уже после смерти Казимира его вдова в 1877 году. Образцом стал польский Лазенковский дворец. Почему именно он стал источником вдохновения, неясно. Возможно, Уместовские хотели этим воздать дань уважения былому величию Речи Посполитой. Настоящий расцвет усадьбы начался в 1877 году, когда здесь хозяйничать стали сын Юзефы Владислав Уместовский и его жена Янина Острог-Садовская. Владислав был человеком прогрессивным и космополитичным. Он говорил на 9 языках, зависал в европейских салонах, дружил с французскими литераторами, например, с отцом и сыном Дюма. Владислав даже переводил на польские комедии Дюма сына, которые потом ставили в театре Кракова. К Жемыславлю Владислав и Янина питали особую любовь. Они довели до ума интерьеры дворца и вели образцовое хозяйство. Из поездок в Париж и Вену Уместовские привозили скульптуры, картины, люстры, а некоторую мебель изготавливали местные умельцы по рисункам Юзефы. Однажды Владислав и Янина съездили в Венецию и остались в таком восторге, что придумали сделать в своем имении что-то такое, что будет напоминать о том прекрасном путешествии. Они решили проложить на Гавье специальные каналы и засадить все деревьями. Получился целый парк, который так и назвали Венеция. В центре парка стояла мельница, вокруг плавали лебеди и дикие утки, а в праздники по каналам катали на лодках гостей.
К сожалению, в наше время от этой рукотворной Венеции ничего практически не осталось. Все затоплено местным водохранилищем. В общем, история у этого дворца очень интересная и захватывающая. Ну и кто же может ее рассказать лучше, чем местные жители? Настоящая белорусская красавица Олеся и актеры местного любительского театра приготовили для нас целое представление. Господарства, сёння вы знаходзіцеся ў аграгарадку Жамыслаўль Іўеўскага района. Мяне зовут Олеся, і я, можна сказаць, мясцовы жыхар. Тут нарадзілася моя мама, і ўсе летнія часы я глядзела на гэты палац. Вось моя хата знаходзіцца на тым беразе. Якраз двор выходзіць на бераг і з відам на палац. І ўсё жыццё я глядзела на яго, асабліва калі ён пачаў разбурацца з вялікім болем на сэрцы. І я заўсёды марыла, каб гэты палац доўга жыў і калі-небудзь аднавіўся. І сёння так атрымалася, склаўся лёс, што я занялася пасля ў будучыні турызмам. І з нядаўняга часу, ўжо як год, я працую ў палацы. Вось так склаўся лёс. І стаіць, вось наш маёнтак стаіць на беразе Гаўі. Гэта рака. Можна падумаць, што гэта возера, і мы называем гэта возерам, але гэта Гаўя. Яна пачынае цеч у Ашмянскім раёне, пасля яна праходзіць па тэрыторыі Літвы і пасля зноў заплывае ў Беларусь. І плыве дзесьці кіламетраў 50-70. І ўпадае ў Нёман у раёне Бярозаўкі, недалёка. Ведаеце, што такое Бярозаўка? Дзе шклон завод Нёман. Вось там менавіта ў месцы Бурносы. І першапачаткова гэта паселішча называлася Кандратішкі, пасля Пятроўшчына. І ў канцы 17 стагоддзя выкупіў Ежы Жэмла. Вось Ежы Жэмла гэта вось такі багаты вельмі чалавек, валодаў шматлікімі маёнткамі на Ашмяншчыне. Гербу топор. Ось бачыце побач герб яго. І ў гонар сябе, як вы зразумелі, назваў гэты маёнтак Жэмласлаўль. І ў гістарыяграфіі вы прачытаеце, што паўсюль да 39-го года пісалася Жэмласлаўль. Это сёння ўжо на беларускую манеру пачалі называць Жамыслаўль. Дзе-нідзе вы прачытаеце Жэмыслаўль, Жамыслава. Вось так. І Жэмла пабудаваў вось такі палац драўляны на беразе Гаўі. Гэта малюнак Альбрехта Адама. Калі Напалеон ішоў на Маскву, яго жаўнеры спыняліся на беразе Гаўі. І у нас ёсць адзіны, вось дзякуючы гэтаму Адаму Альбрехту, захаваўся від, як выглядаў драўляны палац. Ёсць звесткі таксама, што ад старога палаца засталіся сутарэнні. Мы сёння з вами можам, хто захоча, хто не баіцца, спусціцца ўніз і параўнаць два сутарэнні, таму што вось правае сутарэнне больш старое за левае. І таму у нас ёсць звесткі, што падазрэнні, што гэтыя сутарэнні засталіся ад гэтага старога палаца Жэмлы. Вось, пасля маёнтак перадаваўся з рук у рукі, і найбольшага росквіту, вось і тое, што вы сёння прыехалі, ён атрымаў пры родзе якім? У Мястоўскіх. Вось гэта герб у Мястоўскіх, лілея на корчаку. Род паходзіць з 14 стагоддзя. Сваё прозвішча атрымалі ад месца, такое называецца у Мястоў пад Варшавай. У Мяста гэта значыць у горада. Яны жылі ў прадмесці Варшавы, хутчэй за ўсё такое прозвішча і атрымалі. У крыніцах, Вікіпедыі вы прачытаеце, што гэта польскі род. Але я заўсёды даношу, што у Мястоўскія жылі на тэрыторыі былой Рэчы Паспалітай Вялікае княства Літоўскае колькі? 6 стагоддзяў, так? І яны парадніліся са шматлікімі беларускімі, літоўскімі радамі, польскімі радамі. І казаць выключна, што гэта польскі род, немэтазгодна. Паколькі мы беларусы, мы павінны адстойваць сваё і казаць, што гэта беларускі род. Але палякі могуць казаць, што гэта польскі род, літоўцы могуць казаць, што літоўскі род. Таму я заўсёды даношу, каб мы не аддавалі сваю спадчыну чужым нацыям, што гэта таксама наш род, славуты род, які жыў на тэрыторыі Беларусі. І у Мястоўскі сюды прыехалі ў 1807 годзе. Спачатку быў такі Якуб у Мястоўскі, ён набыў гэты маёнтак. І першае, што ён будуе, гэта вось гэты свіран.
Вось гэты свіран, ён 1800 прыблізна 12-го года. Это самы стары будынак, які захаваўся. Вось бачыце, з аркамі. Свіран па-руску гэта амбар. Пасля маёнтак хутка пераходзіць яго сыну Казіміру. І Казімір будуе вось гэтыя дзве афіцыйні па баках. Тут яшчэ стаіць палац Жэмлы. Казімір будуе гэтыя дзве афіцыйні. І сам Казімір уже жыве вось у гэтай афіцыйне. Ён вельмі любіў коней. У яго было 48 выязных коней, і адмыслова для іх ён пабудаваў стайню. І спецыяльна, каб яму было зручна хадзіць у стайню, тут была такая галерэя паміж яго кабінетам, там, дзе навес такі, у стайню. Вось гэта рэшткі стайні. Казімір быў вельмі гаспадарлівым чалавекам. І ў 1832 годзе ён узяў сабе ў жонкі Юзефу з роду Дунін-Раецкіх. Гербу лебедь. Такі самы герб у Дуніна-Марцінкевіча. Зараз я вам покажу. Ось сёння, калі вы патрапіце ў касцёл, зможаце пабачыць гербы, выкладзеныя венецианскай мозаікай. Ось тут, там наверсе. Юзефа паходзіла з роду так багатага, яна была вельмі адукаваная, мела мастацкі густ. І ў 1863 годзе Казімір раптоўна памірае. Мы не ведаем ад чаго, нідзе не напісана, чаму ён памёр. І менавіта ў 1863 годзе пачынаецца будаўніцтва вось гэтага палаца. І мы не ведаем дакладна, ці гэта Юзефа з Казімірам прыдумалі яго, і Юзефа пасля смерці мужа вырашыла гэта рэалізаваць. Ці гэта Казімір памёр, і Юзефа такая: все, гуляем, грошы засталіся, пабудую-ка я сабе палац. І тое, што яна валодала высокім густам, мы можам гэта таксама пабачыць, таму што палац і сёння нас уражвае сваёй прыгажосцю, велічнасцю. А дзе-небудзь бачылі такі палац у свеце? Так, у Варшаве. Зараз покажу вам яго. Унізе, вось унізе, бачыце? Такія малёначкі, вы так далёка стаіце. Унізе вось гэта Лазенкі. Палац апошняга караля Рэчы Паспалітай Станіслава Аўгуста Панятоўскага. Ён пабудаваны ў канцы 18 стагоддзя, у сярэдзіне нават 18 стагоддзя. Гэта Лазенкі. Лазенкі перакладаюцца з польскай як лазня, гэта была спа-рэзідэнцыя караля. Там яшчэ яго называюць палац на водзе. А хто быў у Лазенках? Былі. Хто там гуляе, калі прыходзіш? Паўліны. І глядзіце, такая цікавая гісторыя, што мне мясцовыя распавядалі, калі была маленькая, што тут у нас хадзілі паўліны. Я ім не паверыла, падумала, што проста пераблыталі палац, два падобных палаца. Пасля я знайшла кнігу апошняй уладальніцы Жэмыслаўля, дзе яна змясціла шмат фотаздымкаў, і тут чорным па белым напісана «Пава в Жэмыслаўлю». Паўліны у нас і праўда былі. Бачыце, так, як і ў Лазенках. Просто раскажу, па Лазенках, вось там турыстычны такі комплекс, парк у Варшаве, і там просто, вось калі прыходзіш, цябе сустракаюць паўліны, яны там ходзяць, так, турысты з імі фатаграфуюцца. І ў нас таксама такі парк быў разбіты, каб гулялі паўліны. Але і палац наш пабудаваны як копія Лазенкаўскага палаца, і вы ў інтэрнэце прачытаеце, што Жэмыслаўскі палац гэта паменшаная копія Лазенак. Паменшаная. Але я не ведаю, адкуль гэтыя звесткі, хто заміраў, хто выміраў. Калі вы былі ў Лазенках, то вы можаце параўнаць трошкі. Мне здаецца, што там ён, праўда, ніжэйшы трошкі. І ў кнізе апошняй уладальніцы было напісана даслоўна: падобны да Лазенкаўскага, але больш высокі. Вось, таму, можа, і не паменшаная копія ў нас. І таксама гэта трэба вымяраць. У Лазенкаўскага ёсць па баках каланады. Можа, ён шырэйшы, але наш можа быць і больш высокі. І такія палацы будаваліся, наш пабудаваны ў 1863 годзе, пачатак будаўніцтва. І такіх палацаў было на тэрыторыі былой Рэчы Паспалітай каля 10 ў тыя часы. Гэта праз 100 гадоў пасля гэтага Панятоўскага. Все адзіныя? Падобныя. Яны не было тыповага праекта, яны ўсе адрозніваліся чымсьці.
але будаваліся. Вось, напрыклад, наверсе вось гэта палац Тышкевічаў пад Вільняй. Трак у вокі месца называецца. Бачыце? Ён адрэстаўраваны, вельмі добра выглядае. Архітэктар Марконі. І у нас таксама ёсць звесткі, што, магчыма, у нас таксама быў архітэктар Марконі. Але пацверджанняў яшчэ дакументальных няма. І як вы думаеце, чаму праз 100 гадоў наша шляхта вось пасля Панятоўскага будуе падобныя палацы, як у апошняга караля? Так, маеце раз, гэта адна з версій, у нас 3 версіі. Ось дзяўчына сказала, што хацелі аднаўлення Рэчы Паспалітай. І так, такія палітычныя былі тады абумовы, што шляхта, 1863 год, і шляхта сумавала па страшнай дзяржаве, таму што гэта ўжо была тут расійская імперія, і як бы яны згубілі сваю краіну, і шматлікія хацелі адраджэння Рэчы Паспалітай, таму, магчыма, гэта такі палац быў сентыментальны, як туга па тым, што гэта вось палац апошняга караля. Падобна. Другая версія, што ў Мястоўскія былі такія на самой справе фанабэрыстыя. Яны былі такія ганарлівыя вельмі, і, магчыма, яны проста захацелі сабе палац, як у караля. Другая версія. І трэця, што проста прыгожы. Да? А можа ўсё і тры версіі правільныя. Вось. І у 1877 годзе завяршаецца будаўніцтва гэтага палаца. І Юзефа, на жаль, памірае. Яна не можа перажыць смерць свайго сына. Гэты маёнтак павінен быў перайсці яе сыну Альберту. Але Альберт у 76 годзе, за 1 год да смерці мамы, памёр. Ёсць такая таксама звестка, што праз няшчаснае каханне. Ён быў закаханы ў дзяўчыну адну з роду Хамінскіх. Былі на Блакітных азёрах хто-небудзь, у Ольшева. Там былы маёнтачак ёсць. І мы не ведалі, у нас напісана, у нашай, калі мы займаліся ў Жараславе, было напісана проста «памёр». Альберт. Ад чаго памёр? Тыпу, што ўпаў з каня, разжыжэнне мазгоў. І пасля адна мая знаёмая піша, яна займалася даследаваннем роду Хамінскіх, кажа: Алеся, я знайшла цікавую гісторыю, што Альберт Мястоўскі сватаўся да іх дачкі Хамінскіх. Яна яму адмовіла, і ён там у Альшева і застрэліўся. І паколькі у Мястоўскі былі такія хрысціяне, я думаю, што яны проста хавалі гэтую версію, таму што самагубства. І мама Юзефа не змагла перажыць вось гэтую смерць свайго сына, і яна праз год памерла пасля яго. І маёнтак дастаецца Уладзіславу Мястоўскаму, гэта лічыцца апошнім спадкаемцам Жамыслаўля, апошнім гаспадаром. Зараз пакажу, што гэта за мужчына. Ён быў вельмі адукаваным. Вось гэта ўсё Уладзіслаў. Усе 4 фотаздымкі, гэта ўсё Уладзіслаў. Ён вельмі адукаваны быў, валодаў 9 мовамі, сябраваў з Александром Дюма. Магчыма, Дюма прыязджаў сюды нават. Нават перакладаў творы Дюма на польскую мову, і гэтыя творы пасля ставіліся ў тэатрах Кракава. Я зараз якраз займаюся тым, што шукаю гэтыя пераклады, пакуль што яшчэ не знайшла, але я думаю, што хутка знойдзем, таму што дзесьці яны павінны быць, тое, што пісаў Уладзіслаў. Быў вялікім такім гаспадаром добрым. Не ўжываў сам алкаголь, не гуляў карты. У яго дэвіз жыцця быў такі, што трэба жыць так, быццам бы памрэш заўтра, а працаваць так, быццам бы будзеш жыць вечна. Таксама ён сябраваў з усім бамондам еўрапейскім. І ўсе перадавыя тэхналогіі ён прывозіў сюды ў Жамыслаўль. Напрыклад, такую спецыяльную прыладу, якая робіць цэглу. Пасля з гэтай цэглы пабудаваны касцёл у Суботніках. Пасля прывозіў сюды тэлеграф. Гэта быў увогуле такі проста панскі маёнтачак невялікі. Але тут была паштовая станцыя, што для тых часоў было нонсенс, таму што паштовыя станцыі былі ў гарадках і мястэчках, а гэта ўсяго панскі маёнтак. Была паштовая станцыя і быў тэлеграф. Ён валодаў вялікімі грашыма. Таксама ён мадэрнізаваў вінакурню, рабіў там старапольскую медавуху, ездзіў у Лондан, там да сяброў, частаваў сваіх сяброў, пасля сябры ў яго расказвалі ўсім і замаўлялі гэтую старапольскую медавуху, і ён займаўся пастаўкамі. Карацей, усім падабалася. Карацей, быў такі неардынарны чалавек, і на адным з баляў ён пазнаёміўся з гэтай дзяўчынай.
Гэта Яніна з роду Астрарог Садоўская. Род з Валыні. І калі я раней думала, што гэта Уладзіслаў быў вельмі багаты, пасля я калі прачытала кнігу, я зразумела, што Яніна можа была і багацейшая, яна была, можа быць, з больш багатага роду. Калі Уладзіслаў сябраваў з Дюма, то яна сябравала з Вагнерам. З дачкамі Вагнера яна там ездзіла ў Венецыю, аднойчы там упала з гандолы, і дочкі Вагнера з яе смяяліся. Там яна, як узгадвае сваю кнізе, успамінаў. І яна ўразіла Уладзіслава сваёй унутранай менавіта прыгажосцю, сваёй далікатнасцю, інтэлігентнасцю. Ён пабачыў яе на балі, не зводзіў з яе вачэй. Пасля яны пачалі ліставацца 10 год, і ён ёй зрабіў прапанову рукі і сэрца. У 1882 годзе ў Варшаве было зладжана вяселле. На момант вяселля ёй было 22 гады, яму 48. Ось. І як яна піша ў сваёй кнізе, яна пасля выдала кнігу ўспамінаў, яна кажа: да мяне сваталася так шмат людзей, я там так танчыла, але я балеў не любіла, я наведала балі 2-3 разы на тыдзень. Ну, зусім не любіла. Да. І кажа, да мяне, ну, просто там, вось, калі чытаеш эту кнігу, там чуеш такі гонар ад яе. Яна такая: да мяне сваталася, там шмат людзей, адзін барон не даваў мне праходзіць. Але выбрала яна Уладзіслава. Разумееце, калі, ну, я думаю, што калі яна была з багатай сям'і, думаю, сватоў у яе было шмат. Але і яна выбрала такога, як бы, не старога, не можна сказаць старога, але, ну, такога саліднага чалавека. Я думаю, што не проста так. І ў кнізе вось узгадваецца яе ўспаміны, што яна вельмі яго кахала. Вось бачна, што яна з такой павагай да яго ставіцца. Яна прыцягнула яго спадчыну, што яны, праўда, вось жылі ў вялікай гармоніі. Пасля свайго вяселля яны паехалі у падарожжа ў Венецыю. Венецыя іх вельмі моцна ўразіла. Я ўжо расказвала, што гэта рака Гаўя, так? Тут проста была рэчка, вось як вы бачылі на малюнку Альбрехта Адама. Звычайная рэчка. І яны вырашылі на базе гэтай ракі разрыць каналы, пусцілі гандолы, лодкі і зрабілі і разбілі парк Венецыі. На малюнку Напалеона Орды бачна. Бачыце, там лодачка, гэта ззаду палац, як яны каталі гасцей на лодках. Вось тут. Таксама яны пасадзілі вось гэту ліпавую алею, бачыце, якая нас сустракае. Адразу пасля вяселля, 1882 год. Гэтым ліпам каля 150 гадоў. І сёння яна дапамагала Уладзіславу са справамі, у іх было вельмі шмат спраў, было шмат маёнткаў, проста яны для жыцця абралі гэты. Яны самі казалі, пісалі, што тут ёсць нейкая энергетыка і вельмі добрае паветра, якое там, тыпу, лечыць усе, калі тут Уладзіслаў бываў, я адразу вылечваюся ад усяго. І была ў іх адна праблема. Як вы думаеце, якая? Не было дзяцей, так. І каб яны вельмі хацелі дзяцей. І Яніна нават казала Уладзіславу, што давай возьмем прыёмнага. І Уладзіслаў ёй сказаў, што я памру. Ён, ну, разумеў, што ён памрэ раней за Яніну. І ты застанешся адна. І невядома, які чалавек гэта будзе. І як ты з ім завалодаеш. Нават калі б у мяне быў сын, я б не хацеў, каб усё багацце майго роду дасталася к яму. Я хацеў бы, каб чалавек сам здабываў сваім розумам і сілай нешта сам здабываў. А ты пусці на нейкую добрую справу. Просто Яніна задалася такое пытанне, што яго род назапашваў стагоддзямі багацця, і куды гэта пасля будзе, вось калі ў іх няма дзяцей. Яны задаваліся пытаннямі. Яны вельмі хацелі і казалі, што калі б нарадзіліся дзяўчынкі, яны паставілі разары на даху, такія шмат ружаў. Яніна ўвогуле вельмі любіла ружы. Кожны дзень у яе быў тут разбіты сад, і яна кожны дзень сама зразала ружы і ставіла ў кожны пакой у палацы. А калі б нарадзіліся хлопчыкі, то яны паставілі скульптуры апосталаў на дах. Але не атрымалася. І каб Бог ім даў дзяцей, яны вырашылі пабудаваць касцёл у суботніках, каб
ну, каб такую ахвяру Богу. Якраз тады пачатак 20-го стагоддзя, указ імператара, што можна будаваць ужо зноў касцёлы, указ аб верацярпімасці. І галоўнай справай жыцця Уладзіслава было будаўніцтва касцёла. Маці яго будавала палац вось гэты, а Уладзіслаў ужо касцёл у суботніках, вы сёння яго пабачыце. І пачалося будаўніцтва касцёла. Касцёл дабудавалі ў 1904 годзе. І, на жаль, у 1905 годзе Уладзіслаў памёр. Так і нашчадкаў не пакінуўшы. Касцёл асвяцілі ў гонар Уладзіслава Венгерскага. Гэта адзіны касцёл у Беларусі, які асвечаны ў гонар гэтага святога. І Яніна засталася адна, і яна пачала вырашаць вось гэтыя справы, якія засталіся. Ёй трэба было там унутранае ўбранства касцёла зрабіць. Зрабіла яна спецыяльна, выклікала майстроў са Швецыі і зрабіла крыпту, якую вы сёння пабачыце. Гэта унікальнае месца ў Беларусі. Там гербы радоў, з якімі былі ў роднасных адносінах, у сваяцкіх адносінах у Мястоўскі, выкладзены венецыянскай мазаікай. Гэта проста, і яно захавалася ў добрым стане. Яна вось гэта ўсе справы рабіла. Таксама, калі Уладзіслаў памёр, яна вельмі гучна плакала. Вельмі гучна гэта адбылося там у Вільні. У гатэлі яны спыняліся, і яна там зайшла, ён ляжыць, яна пачала гучна плакаць. Яна ўзгадвае, як злыя языкі тады казалі, што яна плача, таму што ён не пакінуў ёй спадчыны ніякай. А ён пакінуў ёй усё. Усе землі, якія былі ў Мястоўскіх, ніякім сваякам, нічога, все засталося ёй. І калі Уладзіслава прывезлі сюды, як бы труну яго, развітацца, то яна стаяла на тым месцы, дзе матка Боска. І Яніна вырашыла ўвекавечыць гэта месца і паставіць там матку Боску. І якраз вось сімвал смерці Уладзіслава, але сімвал іх кахання і завяршаецца сімвалам смерці Уладзіслава. Такая вось сімвалічнасць у нас. І Яніна засталася адна, ёй трэба было ўзяць гэта ўсё ў свае рукі ўпраўлення, не толькі Жамыслаўлем, усімі маёнткамі. Людзі пачалі, некаторыя парабкі у яе вараваць зямлю, таму што жанчына падумалі, трэба тут адразаць зямлю самавольна. Яна выклікала паліцэйскіх сюды, сама з'ехала ў Вільню, дарэчы, у Вільні ў цэнтры ёсць таксама палац у Мястоўскіх. Калі будзеце, у цэнтры ён стаіць, ён добра захаваўся. Яна з'ехала ў Вільню, жыла там, тут пакінула адміністратара. І пачалася Першая сусветная вайна, і гэты будынак спадабаўся немцам. Яны тут зрабілі афіцэрскі санаторый ці госпіталь, і такія паштоўкі яны дасылалі родным у Нямецчыну, афіцэрам Жамыславль, тут напісана. Думаю, што частка каштоўнасці была вывезена немцамі, але калі Яніна вярнулася, яна не змагла стрымаць слёз і абурэння. Яна піша ў сваіх успамінах, што вайна скончылася, але як? Усё разрабавана сваімі парабкамі і сялянамі. Ужо не немцы, не бальшавікі, а свае парабкі і сяляне нішчылі ўсё і былі ў захапленні. Яны ламалі сейфы, думаючы, што ў іх грошы. Яны здзіралі скуру з вялікіх кніг у скураных пераплётах і шылі з іх сабе боты. З пергаментаў рабілі анучы, а кнігі палілі. І гэта вельмі ёй было крыўдна, што свае ж людзі вось так зрабілі. І сёння мы бачым таксама такое сведчанне, што палац прастаяў 2 вайны, і ў наш час гэта з ім здарылася. І кошт палаца атрымліваюцца трубы на металалом. Ужо калі адсюль выехала адміністрацыя, у 12-м годзе прыехалі нейкія людзі, калі палац быў запусцелы, і вырашылі здаць трубы на металалом. Выразалі балгаркай, іскра патрапіла на дах, і дах загарэўся. І 10 гадоў будынак прастаяў без даху. І тое, што мы сёння бачым, ён у такім сумным выглядзе. Гэта 2000 год, тут яшчэ стаяў жаўнер Володя, братская магіла. Все. Мы ходили у палац на танцы, мы ходили у палац на дискотеку, мы ходили у палац на пошту. Тут было управление калгасам. Все функцыянавала, і нават калі нешта там адвальвалася раптам, мясцовыя падфарбоўвалі, рабілі нейкія рамонцікі. І тут парк быў такі аблагароджаны, тут стаялі ліхтары, лавачкі. Тут такая была як адміністрацыйны будынак, і все было цэленькае.
І вось вернемся да гісторыі, просто такую аналогію правяла, што тады Яніна была абурана паводзінамі людзей некаторых. І зараз такая ж сітуацыя падобная. І Яніна не змагла тут больш знаходзіцца, яна вырашыла гэтыя землі падарыць Віленскаму універсітэту. Тады Рыжская мірная дамова была, якая падзяліла тэрыторыю Беларусі на заходнюю і ўсходнюю. Памятаеце, што адна дайшла аб СССР, другая міжваеннай Польшчы. Тут была Польша, тады адраджаўся ў Вільні універсітэт Стэфана Баторыя. І вось бачылі такія слупкі на ўездзе у... Да, бачылі. Яны стаяць па ўсім перыметры, квадратик такі ўтвараецца. То есть там адзін слупок, там на ўездзе, дзе ўязджалі, на тым беразе адзін і на тым беразе вось там, у тым баку. І там напісана Жымыслаўская фундацыя навуковая Уладыславы Яніны графства Умястоўскіх пры універсітэце Віленскім. Гэтыя землі яна аддала універсітэту, тут жылі студэнты, нават захаваліся рэшткі студэнцкага дома. Калоны, можа быць, прыязджалі, зараз якраз лістоты няма. Вось яны там знаходзяцца у парку. Такія 4 калоны. Будынак сам быў драўляны, ён згарэў падчас Другой сусветнай, а калоны каменныя засталіся. І студэнты тут разводзілі дрэвы пладовыя, таксама баброў. Бабры былі занесены ў свой час у Польшчы ў чырвоную кнігу, іх адраджалі папуляцыю, таму што ў свой час іх забілі. Шмат забівалі, таму што здабывалі каштоўны струмень. Струмень выкарыстоўваўся для лекаў і для парфюмерыі. І зараз так і ў нас урочышча гэта і называецца, вось там бабры. Вось там быў бабрыны запаведнік. І да 1939 года тут быў Віленскі універсітэт, вось старыя фотаздымкі. Сама Яніна напрыканцы жыцця пераехала ў Італію. Яна ўвогуле, як вы зразумелі, вельмі любіла Італію, там Венецыя. Сама ездзіла, там у ёй быў касцюм неапалітанкі. Яна ведала італьянскую мову добра. І памерла яна ў 1941 годзе. І там і пахаваная. І вы сёння пабачыце ў крыпце, вось тут яна перанесла ўсіх у Мястоўск і зрабіла крыпту, яе пустое месца. Калі-небудзь, можа быць, калі палац адродзіцца, мы зможам перанесці сюды ў касцёл яе парэшткі, таму што ў яе не было нашчадкаў, не было каму гэта заняцца. І я думаю, што яна б хацела быць пахаваная побач са сваім мужам. Пасля пачалася Другая сусветная вайна, будынак не быў пашкоджаны. І пасля вайны гэты будынак хутка заняла адміністрацыя, дзяржава. Гэтыя 2 флігелі яна выдала як жыллё. І да 2005 года тут жылі людзі. Гэта былі шматкватэрныя дамы. Я сама памятаю, мы хадзілі бабулі да сябровак сюды. І калі сёння мы можам бачыць, бачыце, раку, такое, больш-менш, калі не глядзець на будаўніцтва вось гэтае, то ўсё акуратненька. А пры маёй памяці гэта былі шматкватэрныя дамы, і ў кожнага, хто там жыў, былі свае свінні, каровы, прыбіральні, агароды. І ззаду быў гаспадарчы двор, тут было ўсё застаўлена хлявамі. То есть, то бок было ўсё па-іншаму. Парк вось гэты быў аблагароджаны, а ззаду там тое, што людзі самі будавалі, там было не вельмі так глядзелася. І будынак выкарыстоўваўся пад адміністрацыйныя мэты да 2005 года. То бок Савецкі Саюз, тут было ўпраўленне калгасам, тут была школа. І я сама застала, што у гэтых дзвярах мы хадзілі ў бібліятэку, на другі паверх хадзілі на танцы, з таго боку была пошта, і ўсё функцыянавала. У 2005 годзе патрабаваўся будынку капітальны рамонт, ужо капітальны, таму што як пабудавалі ў Мястоўскі, там рабіўся рамонты касметычныя рабіліся, але вось капітальнага не было. І, на жаль, не было грошай. І ўсё, што прыдумалі, як вы думаеце? Выехаць адтуль, выехаць. І як толькі выязджаюць людзі з будынка, праз некалькі гадоў ён, на жаль, пачалі лазіць, пачалі разрабоўваць. Вельмі прыгожая печка ў нас, я вам пасля пакажу. Была па матывах Гюста Вадарэ, гравюр Гюста Вадарэ. Вот такая кожная кафлінка была на асобны сюжэт. Распісная, яе скралі. Ну і вось пасля пачаўся пажар. Пажар у 12 годзе, і 10 гадоў будынак быў без даху. І у 20-х годах пасля палац перадаваўся з рук у рукі. І
Прадавалі яго за одну базовую, пасля забіралі, пасля нейкі міфічны ярданец набыў. Яму сказалі, што там праект будзе каштаваць столькі там $1 000 000. Ён нават сюды не прыязджаў, яго канфіскавалі, і набыла будаўнічая фірма. І сёння яна вось займаецца гэтым. І можна сказаць, што яны выратавалі палац, бо без праектна-сметнай дакументацыі, якая яшчэ не дароблена, гэта вельмі такі марудны працэс і вельмі дарагі. Нельга нават цвік убіваць. Але я як мясцовы жыхар проста пабачыла, што яны прыехалі і паклалі дах. І гэта вельмі каштоўна, што хаця б хоць трошачкі замаруджваецца вось гэта вось далей разбурэнне палаца. У 8-м годзе нас тут стварыла шмат ілюстрацый. І я зараз зачитаю вам фрагмент этой книги. Мы стаім ля руін палаца, які калісьці называлі лазенкамі паўночнага краю. У нямецкай мове ёсць спецыяльнае слово «дей хеймет» для абазначэння родных мясцін. Рукапіс, які трапіў мне ў рукі, быў напоўнены кранальнай любоўю да радзімы. Кожная фраза ў ім спантанна ўставала на сваё месца, нібы ў рытме самых карэнных, самых традыцыйных пачуццяў. Гэту кнігу пісала не сама Яніна, а Чэслаў Янкоўскі, які з яе слоў запісваў усё. Я з графом Уладыславам, сваім мужам, у год нашага вяселля пасадзілі 24 ліпы. Раніцой мы выходзілі сюды, муж глядзеў, як рабіліся работы. Я зразала ружы. Ён казаў: усё, што мы ствараем, не для нас, а для тых, хто прыйдзе потым. А палац плача цэглаю. Ён помніць усё. Сцены помняць усё. Гэта Яніна Умястоўская. Мама, я атрымаў ліст з Варшавы. Там у Парыжы Александр Дюма пытаецца пра спектакль на мой пераклад яго твора «Дама з камеліямі». Але я не магу выехаць, не пагаварыўшы з табой пра маёнтак. Аканом кажа, што сяляне зноў парушаюць межы. Маёнтак, Уладыслаў, гэта не лісты з Парыжу, не сяброўства з пісьменнікамі ды тэатры. Паглядзі ў акно. Бачыш, там працуюць людзі. Твой бацька Казімір кожну дробязь правяраў. Ён нават глядзеў, як пачышчаныя стойлы. Бо ён казаў, калі конь стаіць у брудзе, ён не прынясе дапамогі. Парадак пачынаецца з самага малога. Запомні гэта, сын мой. Ты заўсёды вучыш мяне галоўнаму, мама. І гэты парк, і гэты палац усё тваімі рукамі створана. Я памятаю, як ты аб'язджала фальваркі, як будавала гэты палац на месцы старога. Не я адна. Твой бацька Казімір заклаў тут усё. Да яго твой дзед Якуб і ўвесь род. Я, маленькая пацерка ў гэтай місцы, даглядала як сад, як дзіця. Ідзі, сын, пішы свайму Дюму, але не забывай, чыя гэта зямля і якога ты роду. Тут усё пачыналася не проста на запашванне зямлі, а стварэнне свету. Вярнулася у 19-ю. Извините, заходите. Заходите, перелазочка. Думала, горш, чым пры немцах не будзе. Але памылілася. Паглядзіце, рваныя кніжкі. Яны шукалі грошы, варвары. Альберт, брат Уладзіслава, ён збіраў гэта ўсё сваё жыццё. А белыя крумкачы – гэта рэдкасныя кнігі. Ён езджаў за імі ў Парыж, у Ніцу.
Вайна скончылася. Думала, што жыццё будзе нармальным, але не, памылілася. Пасля бальшавікоў парабкі і сяляне яны ламалі сейфы, шукаючы іх каштоўнасці, рвалі кніжкі, шукаючы грошы. А з кніг, якія былі ў скураных абложках, яны рабілі з сабе боты. А з паперы рабілі анучкі. А цяпер што? Пыль і памяць. А кнігі яны ўсе палілі. Яніна, не плач, чуеш? Не плач. Успомни Венецию. Як ты упала ў канал проста з гандолы перад палаццам. А дочкі Вагнера, блондзіна Даніэля смяяліся тады з цябе і нарадзілі цябе ў нейкі недарэчны карнавальны касцюм, памятаеш? А сам маэстра Рыхард Вагнер напісаў тады ў тваім альбоме: «Мілая Яніна». Вы цешыліся, вы кахаліся, вы любілі адзін аднаго, а потым раставаліся. Я памятаю гэта ўсё, Уладзіслаў. Я полюбіў цябе тады не за прыгажосць, а за тое, як ты умела смяяцца з няўдач. За твой светлы дух, ён і цяпер з табой. Паглядзі вакол, мы не зніклі. Мы ў кожным дрэве, у кожным камяні. Усміхніся, Яніна, калі ласка. Вот так оригинально и интересно была нам представлена история этого места. Друзья, я в описании оставлю контакты Олеси для того, чтобы вы могли тоже записаться на эту экскурсию и побывать там, прочувствовать все своей душой. Сейчас дворец находится в частном владении и уже начата реконструкция, как вы уже слышали из рассказа Олеси. Но пока готовится документация. Очень надеюсь, что все-таки ремонт этого прекрасного дворца произойдет, и мы, может быть, через пару-тройку лет с вами приедем уже в отреставрированное здание и будем любоваться красотой. А закончилось наше путешествие в Субботниках, в том самом костеле, который был построен на средства Уместовских. Специально для этого проекта Владислав закупил во Франции машины для производства кирпича и черепицы, потому что качество местных материалов его не устраивало. Главный алтарь выполнен из дуба и покрыт позолотой, а полотно для него сделано в Баварии. Серебряная таблица с фигурой Владислава Венгерского весит 10 килограмм. К слову, имя этого святого для костела графом было выбрано не случайно. С ним связано зарождение православия в Венгрии. Орган, купленный еще в 1809 году Якобом Уместовским, был перенесен из старого костела. На жаль, треба йому наладку, бо він давно не налаживався, поэтому бывает фальшивить, и вельми сильно фальшивить. Массивные деревянные скамейки также превышают по возрасту каменное строение. Они сделаны в 1884. К уникальным артефактам относится и мраморная купель для крещения младенцев.
Как мы уже знаем, внутренним убранством занималась Янина, поскольку Владислав умер в 1905. Он был похоронен в усыпальнице, построенной в подвальном помещении храма. Туда же позже были перенесены останки и других представителей рода. Неудивительно, что к оформлению этой части костела подошли с особой уважительностью. Пол и стены выполнены из шведского гранита, а потолок украшен венецианской мозаикой. Удивительно, что все это великолепие осталось нетронутым и сохранило первозданный вид до нынешних дней. До сих пор тяжелый люк в усыпальницу открывается родным ключом. До сих пор люстры опускаются вниз при помощи хитрого механизма. До сих пор на одной из стен костела висит мозаичный портрет Владислава Умистовского с его девизом «Сломаешь, но не согнешь». У нас тут еще один друг с нами ездит. Да. Как у вас лягушонок. Красавчик. У вас лисенок. Да, я для лягушонка, кстати, купила уже кресло, автокресло. Сейчас вам фотку ставлю. Так, Оля, как всегда, мнение. Мне очень понравилось. Мне очень понравилось вообще, друзья. Контакты я оставлю в описании. Если кому-то интересно, то звоните, записывайтесь, узнавайте, когда будут еще экскурсии. Впечатление супер, просто супер. Великолепно. Нам очень понравилось. Девочка Олеся, это энтузиастка, это все на ее голом Да, энтузиазме, она это все придумала, воплощает, и это так настолько красиво рассказано, такая история, так это все было преподнесено, понравилось всем очень сильно. Просто погружение в атмосферу. Пусть даже это пока развалины, но не знаю, как-то это все настолько ложится, сделано, да, и очень сделано хорошо. с душой. И от этого, наверное, и у зрителей тоже это все в душу прям проникает. Очень интересно, так что рекомендую. Ну, все, на этом этот ролик заканчивается, но далеко не уходите, потому что скоро новый интересный ролик. Все, всем пока.